Вы на канале «Свобода Премиум», тут Алексей Знаткевич. И наш гость сегодня представник Европейского центру конституційних правов и правов человека Андреас Шулер. Европейский центр разом со Сусветной организацией супраць катаванняў подали скаргу генеральному прокурору Нямецчыны супраць 6 супрацоўнікаў, высокопоставленных супрацоўнікаў службаў бяспекі Беларусі, и гэтая скарга тычыцца злачынстваў супраць чалавечнасці. Вітаю, спадар Шулер. Шчыра дзякую, што пагадзіліся пагутарыць. Вітаю, дзякую за запрашэнне. Ці маглі б вы патлумачыць, як у нямецкай юрыдычнай сістэме працуе крымінальная скарга? Што гэта такое і якімі могуць быць наступствы? У Нямецчыне, як і ў многіх іншых краінах, існуе прынцып універсальнай юрысдыкцыі для міжнародных злачынстваў. Это значыць, што такія злачынствы, як катаванні, выкраданне людзей, сексуальны гвалт, забойства і гэтак далей, з'яўляюцца злачынствамі супраць чалавечнасці і могуць разглядацца нямецкімі судамі і расследавацца нямецкай пракуратурай. Тое самае існуе ў шэрагу іншых еўрапейскіх краінаў, але таксама і ў іншых краінах свету. З дапамогай крымінальнай скаргі, якую мы падалі на гэтым тыдні датычнай Беларусі, мы спрабуем ініцыяваць расследаванне з боку нямецкіх уладаў, але яно таксама мае быць часткай агульнаеўрапейскіх намаганняў расследаваць злачынствы супраць чалавечнасці, учыненыя ў Беларусі. Якая працэдура ў такіх выпадках існуе ў Нямецчыне? Цяпер генеральны прокурор мае выбар, ці пачаць крымінальную справу, ці адмовіць у гэтым? Менавіта так. У кампетэнцыі пракурора ў Нямецчыне распачаць справу, пачаць збіраць доказы, пачаць так званае структурнае расследаванне, у якім на пачатку нават не будуць разглядацца асобныя падазраваныя, але, напрыклад, будуць збірацца паказанні асобных сведкаў, якія, напрыклад, жывуць у Нямецчыне і супраць якіх учыненыя міжнародныя злачынствы. Але яны таксама могуць пачаць і індывідуальныя расследаванні супраць канкрэтных падазраваных у такіх злачынствах. Это ўжо будуць больш скіраваныя расследаванні, якія могуць прывесці да ордэраў на арышт такіх падазраваных. Вядома ж, існуе варыянт пакуль не фокусавацца на гэтых канкрэтных выпадках, але мы лічым, што ў гэтых справах існуе моцная сувязь з Нямецчынай. Тут ёсць і відавочная геаграфічная блізасць, а таксама ў Нямецчыну прыязджаюць людзі, супраць якіх былі ўчыненыя гэтыя злачынствы. Але патэнцыйна могуць прыехаць і тыя, хто гэтыя злачынствы учыніў. Таму Нямецчына была б добрым і важным месцам, каб пачаць гэтыя расследаванні. Зноў жа, разам з уладамі іншых еўрапейскіх краінаў і тымі органамі, якія займаюцца расследаваннямі ваенных злачынстваў. Это быў бы еўрапейскі юрыдычны адказ на тое, што адбываецца ў Беларусі, у дадатак да таго, што робіцца няўрадавымі арганізацыямі, а таксама на ўзроўні ААН. А за які час генеральны прокурор мае вырашыць, ці пачынаць гэтае расследаванне? Тут няма вызначаных тэрмінаў па часе. Злачынствы супраць чалавечнасці таксама не маюць тэрміну даўніны. Важна пачаць расследаванне цяпер, бо адказнасць за іх можа наступіць і праз 5, 10 ці 20 гадоў, як мы пабачылі ў многіх іншых сітуацыях. Але важна сабраць доказы як мага хутчэй і не чакаць з гэтым надта доўга. Таму мы падалі скаргу цяпер і дамагаемся адкрыцця структурных расследаванняў. І мы спадзяемся, што гэта адбудзецца цягам некалькіх тыдняў. Якога кшталту доказы вы падалі ў пракуратуру датычна гэтых 6 супрацоўнікаў спецслужбаў? Ці гаворка пра іх асабісты ўдзел у катаваннях, ці пра тое, што яны аддавалі загады катаваць людзей? Тут сумесь рознага. У нас ёсць паказанні сведкаў. Вядома ж, шмат ужо было задакументавана няўрадавымі арганізацыямі, міжнароднымі арганізацыямі. Але мы таксама канкрэтна разглядаем структуры кіравання ў службах бяспекі, дзе можна пабачыць найвышэйшы ўзровень адказнасці за сістэматычныя злачынствы. Тут мы гаворым не пра нейкі асобны выпадак, а пра сістэму злачынстваў. І калі мы гаворым пра злачынствы супраць
супрацьчалавечнасці, дык мы глядзім на званні і пасады, якія тут з'яўляюцца ключавымі для падтрымання такой злачыннай сістэмы, для яе стварэння і яе працы. Але пры гэтым мы таксама глядзім і ніжэй у гэтай іерархіі, на тых людзей, якія ўчыняюць канкрэтныя злачынныя дзеянні. Аднак нашая галоўная ўвага на вышэйшых узроўнях у дзяржаўнай сістэме, каб вызначыць тых, хто нясе найбольшую адказнасць за сістэматычныя злачынствы. To go to a high level within the state to identify basically the most responsible for systematic crimes. Ці вы назавеце імёны і пасады гэтых службоўцаў? Well, at the moment we don't. It might happen at a later time. Пакуль што мы іх не называем, але гэта можа адбыцца пазней. Але зноў жа гэта прадстаўнікі сілавых структур. Мы бачым там адказнасць, і мы таксама маем доказы супраць некаторых канкрэтных злачынцаў. Some evidence to some concrete perpetrators. Вы згадалі сістэму ААН. Як гэта працуе ў сістэме ААН, калі пракуратура Нямецчыны распачне справу? Якімі могуць быць наступствы ў ААНаўскай сістэме? I mean, in the UN, if you speak from a prosecutorial perspective, of course, З гледзяшча абвінавачання ў сістэме ААН таксама ёсць механізмы для збору доказаў і падтрымкі справаў, заведзеных нацыянальнымі пракуратурамі ў Нямецчыне і ў іншых краінах. У ААН таксама могуць заводзіць свае справы. Вядома ж, там ёсць яшчэ і палітычнае вымярэнне. Але гэта ўжо нешта асобнае ад юрыдычнага падыходу, якім займаемся мы. Гэта ў нечым узаемадапаўняльныя рэчы. Юрыдычны падыход да такіх злачынстваў патрабуе і палітычнага вымярэння, каб былі наступствы для дзяржаўных службоўцаў. Але мы тут гаворым пра індывідуальную крымінальную адказнасць. Well, there's an example of a similar case. There's a court trial in Germany going on. Ёсць прыклад падобнай юрыдычнай справы. У Нямецчыне цяпер ідзе судовы працэс, і наколькі я разумею, якраз ваш цэнтр ініцыяваў гэтую справу. Гэта суд над былымі афіцыйнымі асобамі з Сірыі, адказнымі за катаванні. Аднаго з гэтых былых дзяржаўных службоўцаў на судзе ў Нямецчыне ўжо асудзілі на 4,5 гады турмы. Як бы вы параўналі гэтыя дзве справы і якімі могуць быць наступствы для тых людзей, супраць якіх вы цяпер спрабуеце вылучыць абвінавачванні? Consequences for people who are you charging now, who are you trying to charge? Yeah, my organization, the European Center for Constitution Human Rights, or ECCHR, Так, моя арганізацыя, Еўрапейскі цэнтр канстытуцыйных правоў і правоў чалавека, працуе ў Нямецчыне ў справах міжнародных злачынстваў, у справах універсальнай юрысдыкцыі ўжо больш за 10 гадоў. Але мы таксама працуем і ў іншых еўрапейскіх краінах. Таму ў нас ужо ёсць досвед, як распачынаць такія справы, як падтрымліваць расследаванні, як падтрымліваць грамадзянскіх пазоўнікаў у судах. Мне здаецца, што Сірыя сапраўды вельмі добры прыклад. Мы пачалі першую скаргу ў 2012 годзе, праз год пасля таго, як у Сірыі пачаліся рэпрэсіі супраць руху пратэсту. Пазней гэта ператварылася ў грамадзянскую вайну, але ўжо на пачатку, у 2012 годзе, мы займаліся нападамі на мірных пратэстоўцаў, на прадстаўнікоў апазіцыі і грамадзянскай супольнасці. Мы ініцыявалі гэтыя справы ў Нямецчыне. Потым гэта перарасло ў расследаванне новых скаргаў, якія мы падавалі ў наступныя гады ў 2 кірунках. Па-першае, быў выдадзены прынамсі адзін ордар на арышт высокапастаўленага злачынца, які заставаўся ў Сірыі. А па-другое, былі вызначаныя падазраваныя, якія падарожнічалі або жылі ў Нямецчыне. І яны пайшлі пад суд у Нямецчыне. Гэта тая справа, пра якую вы згадалі. Судовы працэс працягваецца, але быў ужо першы прысуд за злачынствы супраць чалавечнасці з боку службоўца ў рэжыме Асада. І мы спадзяемся на мноства далейшых такіх прысудаў у гэтым працэсе даволі хутка. Таму гэта добры прыклад таго, чаго мы спрабуем дасягнуць сваёй працай. У Сірыі мы займаемся гэтым ужо 9 гадоў. Мы пачалі гэтую працу рана, і таму мы хочам пачаць працу датычна Беларусі цяпер. Это будзе першы крок, але, вядома ж, не апошні. As a first step, but certainly not as the last step. So when you compare that case and
Калі вы параўноўваеце гэтую справу і тую справу, якую вы ініцыюеце цяпер, ці маеце вы доказы падобнага тыпу, каб у будучыні ў Нямецчыне мог адбыцца суд супраць службоўцаў з беларускіх сілавых ведомстваў, падобны да таго, што цяпер ідзе ў справе службоўцаў Сірыі? Already have against this former Syrian or current Syrian security officials. Yeah, I mean, in Syria, it took some years to gather all this evidence, also by the German federal police, by the German prosecutor. У справе па Сірыі спатрэбіліся гады, каб сабраць гэтыя доказы. Гэтым займаліся і нямецкая паліцыя, і нямецкая пракуратура, каб вылучыць афіцыйныя абвінавачанні і пачаць судовы пераслед. Але для гэтага трэба было пачынаць хутка. І мы хочам, каб у выпадку ў Беларусі улады таксама пачалі збіраць доказы, якія пракладуць шлях для наступных абвінавачанняў, ордераў на арышты і судовага пераследу. Ужо сабрана даволі шмат доказаў з Беларусі праз розныя арганізацыі і тых людзей, якія прыехалі ў Нямецчыну. Гэта пакуль толькі пачатак, і трэба яшчэ, вядома ж, шмат зрабіць. І тут мы хочам значна большага ўдзелу ўладаў і ведамстваў у еўрапейскіх краінах, якія займаюцца ваеннымі злачынствамі. Мы спрабуем гэтага дасягнуць, каб быў еўрапейскі юрыдычны адказ на тыя рэпрэсіі, якія адбываюцца ў Беларусі. Калі казаць пра параўнанні, дык у справе датычнай Сірыі мы цяпер, праз 9 гадоў, маем значна больш доказаў, але трэба пачынаць гэты працэс, каб дасягнуць судовага пераследу. І я спадзяюся, што гэта адбудзецца ў карацейшыя тэрміны, у наступныя месяцы і гады. Шчыра дзякую. Дзякую вам. Я нагадаю, з намі на сувязі быў Андрэас Шулер, ён прадстаўнік Еўрапейскага цэнтру канстытуцыйных правоў і правоў чалавека разам з сусветнай арганізацыяй супраць катаванняў. Яны падалі скаргу генеральнаму прокурору Нямецчыны супраць 6 высокапастаўленых службоўцаў у службах бяспекі Беларусі, і гэтая скарга тычыцца злачынстваў супраць чалавечнасці, катаванняў людзей, сексуальнага гвалту, выкраданняў людзей. Больш падрабязна пра гэта на нашым сайце. Таксама нагадаю, што вы можаце падпісацца на наш YouTube-канал. Калі ласка, націсніце званочак пад гэтым відэа.